сустрэчы з паэзіяй, сустрэчы з казкай. Таму менавіта сёння мы запрасілі вельмі многа дзяцей, тых, хто любіць вершы, тых, хто любіць казкі. Школа нумар 19 шчыра вітае юную паэтку і прэзентуе сёння яе кнігу, а завуць гэтую таленавітую маладую дзяўчынку Ясенія Сцяпанова. Зараз яна заканчвае школу, вучаніца 11 класа. Но я ее ведаю уже давно, амаль что 5 годов. Хочу сказать про яе, что она вывучае 4 мовы. Замежная — это ангельская и французская. Менавіта французская мова вывучаецца Ясеняй на паглыбленым узроўні. Но таксама вельмі много увагі яна адводзіць вывучэнню роднай беларускай мовы. Рускай мове таксама. І таму сёння мы вельмі рады таму, што яна завітала да нас і гэтай сустрэчы. Мае сябры і паважаныя настаўнікі. Я вельмі ўдзячна за сённяшняе свята кнігі і з задавальненнем паслухаю тое, што вы падрыхтавалі па маёй вытворчасці. Хочу падарыць вам свае новыя вершы. Я спецыяльна іх напісала да гэтага свята. Золотая горка. Ветер вольница, закружилась бессонница, зорковая конница покличем полница, монах худый, со звонницы дяды, крышек бяды, скарб золотый. Солнце падало, горка радовала, надея нараджалася, вера согравалася. Вось той храм и Бог живый, мары сны, сняжинки стороны. Золотая горка, чары добрыни, дочки и сыны, дети весны. Вязанка. Лика лаптіля чароту, свірок ганок каля плоту, решка каменка мосток і криничка ручайок, а з яе води глиток. Лазня з печкою сустракають, серп, коса жняця чакають, а сякера білосеті знайшли месце ля паветі. У дворы цыплятки детки, солнце папороти кветки, святка сонейка, гуляю в хованки Яночка-люлятка, хлопчик немовлятка, тут яго колыска, рушничок и миска. А яшчэ я хочу подарить свою книгу Мара вашей школе и музею Янки Купалы. 3 книжки Мара атрымаюць вучні. Вялікі дзякуй за увагу. З творчасцю Янкі Купалы Ясенія пазнаёмілася яшчэ у дзіцячым садку. І для вучняў нашай школы Янка Купала дарагі і родны. Менавіта таму, што школа наша носіць імя Янкі Купалы, таксама таму, што з 1982 года мы тесно супрацоўнічаем з музеем Янкі Купалы. І, напэўна, таму, што сёння мы маем гонар разам з Купалаўскім музеем прадстаўляць кнігу казак Ясенії Сцяпановай «Купаленка» з такой прыгожай назвай, якая так тесно пераплятаецца з купальнем, з купалам. Я хочу, каб наш вучань правёў Ясенію на яе пачэснае месца. І слово мае заведчик отдела культурно-адукацыйнай работы Дзяржаўнага літаратурнага музея Янкі Купалы Давідоўская Людмила Степановна. У вашей школе знов свято. На купальне, на святое, рви матуля зелье тое, что у нас папороть зовется, и счастливым быть сдается. И узыдут зелья кветки, будут счастье иметь и детки, будешь мать иметь у хате, долю, згоду и богатье. Упершыню я познакомился с Ясенией много годов тому, когда она пришла у наш парк
на свята, у день народження Купали Ілля Повніка читала свої вірші. Ви бачите зараз із видатним нашим ліричним поетом Леонідом Драйко-Масюком. А гэта былы старшыня Саюзу пісьменнікаў Беларусі, выдатны паэт, адзіны на Беларусі пасля скарыны чалавек, які ў 30 гадоў абараніў доктарскую дысертацыю Алесь Пісьмянкоў. Выдатная постаць у гісторыі нашай бацькаўшчыны. Вязанка, радзіма нянька Купалы. Менавіта сюды прыехала Ясенія са сваімі бацькамі. Яна далучаецца да ліку тых людзей, хто на працягу многіх 55 гадоў, гэта якраз той момант, калі вязанцы было 55 гадоў, сёлета мы святкуем 60-годдзе нашай вязанкі 20 чэрвеня, з'яўляецца магутным апірышчам для людзей розных пакаленняў. Са 124 краін свету у вязанку людзі прыязджаюць, каб наталіцца невычэрпнай крыніцай прыгажосці роднай купалаўскай мілагучнай сакавітай мовы. У добрый шлях, Есенія, твоей кнізе. Мару читая зараз твою мой уноча. И ніяк не мог зразумець спачатку, что мечта – это все-таки мара для дзіцяці. Разумеете? А вось Купаленка – это знаковость. Я думаю, что та найвышэйшая поэзия Купалы, якая нас яднае з вышэйшым сусветам, это таксама дапамагае табе пісаць творы про Купалу. И я бачу вялікую філасофскую такую знаковость назвы твоей першай кніжкі «Мара» и твоей кніжкі «Купаленка». Дзякуй табе, что мы с тобой сустрэліся. Думаем, что самое лепшее, что ў жыцці чалавека, его духовность, утрымлівае яго, у нас с тобой ужо атрымалася. Менавіта судакрананне з прыгажосцю, з роднай мовай Купалы. Дякую табе, твоим бацькам. Про маму хочу сказать особо. Матуля у Есені, я її ведаю вельмі много гадоў, выдатны выкладчык нашай роднай мовы. Не кожны чалавек, не кожны настаўнік так адчувае ёмістасць свайго роднага слова, як яе Матуля. І я просто таксама удзячна лёсу, Тамара Владимировна, што мы з вами завтра много гадоў працуем. у твар дзяці, можна заўсёды убачыць дапытлівасць, шчырасць, чысціню позірку. Чаму? Чаму я такая? У сябе спытаю, песні спяваю, вершы складаю, зернейкам расту, кветкай цвету, з месяцам размаўляю, з зоркамі гуляю, плачу з дажджамі, весялюся з сябрамі, сонейкам усміхаюся, з надзеяй сустракаюся. Чаму я такая?
скажу, хто спитає, молитву читай, життю уславляй. Свої перші віршовані радочки Ясенія склала, коли ходила ще в дитячий садок. А сьогодні Ясенія удзельнічае у шматлікіх паэтычных конкурсах, на старонках газеты «Раніца», «Зорка», часопісаў «Качель», «Бярозка», «Вясёлка». Як трапна заўважыў беларускі паэт Андрей Владимирович Скарынкін, Ясенія не піша вершаў, яна імі дыхае. Так дыхае неспакойнае мора на світанні, за якім прачуваеш акіян. Але што гэта? Я згубіла некалькі паэтычных пацеркаў Ясеніі, якія так старанна сюды нясла на гэтую сустрэчу, у гэтую залу. Што ж мне рабіць? Дзеці, можа, вы мне дапаможаце? Можа, хто-нибудь з вас адшукаў гэтыя пацеркі і зараз мне дапаможа? Калі ласка, Катенька, ты мяне выручаеш. Што ты адшукала? Верш ластовка, дротиком приклеить, дедок все целует, сонника милует, тату гукає, дождик отчуває, лето сустракає, песенку спеваю про далекий край и про родный рай. Блакитный рай, мой родный край, кветка земная, зорка золотая. Криничка бьется, сонника смеется, течет ручеек, растет дубок. Птушку голуба пустила, колосок венок створила, лед чесала и прала, ниты блакитные ткала, коронки солнцем забрала и людей счастье знайшла. Папороть кветку отгнала, зарученным лужик подавала. У садку без расцвіл, кохання будил, но на свете вяжем, зоркам правду кажем. Свечка слезой плачет, вузельчик на удачу, хотя скоро буслы, в осени клевые листы. Дядя принёсяя, частиня промис дорогая, гладью пестила кветки, и верности колечко детки, пелёстками мотылька василек, бирюзой листок, мосток, разрушник стяжинка, с неба собранные росинки, веселки, заражки, заушницы, земле не принес. Ну, а где что ты ваш ручничок, коли вы такие пригожие вещи сказали Осью? Ну что ж, пошлите и пригожим нашу залу этим ручничком. Дальше я приехал, напевно, сдалеку, да, так, в постели, он нам зараз пригодится. Коли мы будем читать сказки осенние, да, как вы глядите, какие пригожие, ручничок у нас отрымался. Да, сядайте, девчатки. Читаете сказки. Яна друкуецца на старонках часопісаў. Як я вже говорила, удзельнічае у розных паэтычных конкурсах. Газеты «Раніца», «Зорка» и часопісаў «Качелі», «Бярозка», «Вясёлка». Вот можете поглядеть зараз, якія вы атрымоўваліся цудоўныя друкаваныя вершы. Вось зараз мы бачым гэта на слайде. Ну, а тыя, хто выпісваюць часопісы, газеты беларускія, вы можете часто убачыць імя Ясеніі ў гэтых выданнях.
пришла, скарб подняла, вогнище развела. Огонь горит, зоркой палая, любовь молодая, искрынки ховая, девка гадая, в уголь кидая, хлопец гадая, древко кидая. На Ивана день, ночь темна тень, речка бежит, серце горить. Зусім як у бабулі, у вёсцы. Калі асенняе трапіла туды на купальне, якое ладзіла вясковая моладзь. І папараць кветка, і вогнішча. Менавіта гэтая падзея так ярка паўплывала на Ясенію, што яна стварае вось такі вершык, я только што прачытала. А ў хуткім часе аўтарка ўжо казкі Мара піша новую казку «Купаленка». А потым яшчэ і яшчэ. І у яе збіраецца цэлая кніжка, якую яна так і назвала «Купаленка». Зараз вы бачыце на экране вокладку гэтай кніжкі, такой прыгожую і дастаткова эстэтычна аформленую. У ёй змяшчаецца 3 казкі: «Купаленка», «Берагіня», «Іван» і некалькі вершаў Ясеніі. Казкі пададзены ў 3 мовах: на беларускай мове, на рускай і на англійскай мове. Акрамя таго, кніга прыгожа ілюстравана. У ёй шмат прыгожых ілюстрацый. Вы іх таксама яшчэ ўсе ўбачыце. Ну а нам жа, напэўна, вельмі хочацца паслухаць гэтыя казкі. І сёння мы прадставім такую магчымасць. Вучні пачытаюць урывачкі, невялікія урывачкі, пачаткі на 3 мовах: на рускай, беларускай, англійскай мове. Казки «Купаленка» и «Берагиня». И я прошу учнів, 6-классников подняться на сцену и занять свои места Ясении и прочитать нам казку. Коли ласка. День, день, звоночек стукає у серце, кліша решка, криничка б'є, біжить ручайок. Вода у Дніпрі у липені ласкавая, пісок теплий, вокруг луг, трава духмяна, усё у кветках, і птушки співають, коніки строкочуть. Добрая речка у серці кожного чоловіка бере початок. На купалі, у полдень, коли сонце у самом зеніті, зайди у воду по колено, поглядися у її. А коли убачиш своє обличчя, скажи 3 слова: вода, сонце, душа. Прочитай молитву и окунися в воду с головой. Ясенія винирнула і розплющила очі. Поруч з нею стояла дівчинка. Яна гляділа на Ясенію, як у своє люстерко. «Откуль ти взялася?» – спитала Ясенія. Дівчинка глибоко вздохнула, засміялася і стала пльохатися у воді від радості. Ясенія вибігла на берег і села на пісок. Дівчинка подошла до її і раптом заплакала. «Не утекай от меня, Ясенія, я розкажу тобі свою історію». Дівчинка сіла поруч, заплющила свої блакитні очі и почала свою споведь. День, колокольчик стучит в сердце, зовет река, родничок бьет, бежит ручеек. Вода в Днепре в июле ласковый, песок теплый, вокруг луг, трава душистая, все в цветах и птицы поют, кузнечики играют. Добрая река в сердце каждого человека берет начало. На купальне в полдень, когда солнце стоит в самом зените, зайди в воду до коленей, посмотри с нее, а когда увидишь свое отражение, скажи 3 слова: вода, солнце, душа. Прочитай молитву и окунись в воду с головой. Ding ding, a little bell is knocking into the hut. A river is calling, a little fountain is jumping up, a little spring is running.
The Dnieper's water in July is soft and rivers are standing along the highland riverside like green spots. The tiny mushrooms with brown caps are growing under them. A kind river finds its burst in the heart of every person. On Kupalia, at noon, when the sun is straight over your head, get into the water, up to your knees, and have a look into it. When you see your own reflection, say 3 words: water, sun, soul. Say your prayers and dip into the water with your head. Yesenia came to the surface and opened her eyes. A girl was standing nearby. She was looking at Yesenia as at her own mirror reflection. "Where did you come from?" asked Yesenia. The girl smiled, took a deep breath, burst out laughing and began to splash in the water merrily. Yesenia ran up to the shore and sat on the sand. The girl came up to her. Now, Было гэта даўным-даўно, яшчэ ў тыя далёкія часы, калі адбываліся цуды, дзеялася чаравніцтва. У адной шматдзетнай сям'і нарадзіўся хлопчык. Бацькі назвалі яго Васем у гонар прапрадзеда. Вася быў паслухмяны, рахманы. Жылі яны ў дрымучым лесе. Бацька паляваў на звера і лавіў рыбу, а маці займалася хатнімі справамі. Тры яго браты і 2 сястры гулялі заўсёды ля хаты разам. А Вася падрастаў і ўсё радзей гуляў са сваімі братамі і сёстрамі. Ён ішоў як мага далей у лес, каб паслухаць спевы птушак, а аднойчы вже ішоў так далёка, што заблудзіўся. Разляцелася гэта сумная вестка па ўсім лесе. Пачуў яе стары лясун чаравнік і вырашыў дапамагчы хлопчыку. Случилось это давным-давно, еще в те времена, когда происходило. В одной многодетной семье родился мальчик. Родители назвали его Васей в честь прапрадеда. Вася был послушным, ласковым. Жили они в дремучем лесу. Отец охотился на зверя и ловил рыбу. Мать хлопотала в доме. 3 его брата и 2 сестры всегда играли во дворе вместе. Вася подрастал и все реже играл со своими братьями и сестрами. Он ходил подальше в лес слушать пение птиц, а однажды ушел так далеко и горько плакал. Никто не пришел ему на помощь. Лесные птицы пожалели мальчика и стали щебетать на весь лес. «Беда, беда! Мальчик заблудился! Помогите, помогите!» Разлетелась эта печальная весть по всему лесу. Услышал ее старый волшебник. One boy was born in a family which had 5 children. The boy was named by his parents after his grandfather Vasa. The boy was an affectionate child. The family lived in a vast forest. Vasa's father was a hunter and caught fish. His mother walked about the house. The boy's brothers and sisters always played together this way. He was calling for help and crying badly, but nobody could help him. He was the third in the world. Мастаку, лауреату дзяржаўнай прэміі у галіне мастацтва, дацэнту графікі Беларускай акадэміі мастацтваў Валерію Пятровичу Славуку. З'яўляецца аўтарам ілюстрацый да кніг Філіпка сынок, Удовий сын, беларускія народныя казкі, прыгоды арбузіка і бебешкі, чароўныя пацеркі, Аэліта і казачныя героі, русалкі, дамавікі, чарадзеі, нават у самых страшных казках у Валерія Пятровича добрыя. А яшчэ, кажуць Валерий Пятрович, што ваши знаёмыя пазнаюць у іх сябе. І мне так здаецца, я хочу, каб былі ілюстрацыі зараз на слайде, мне так здаецца, што і Ясенія пазнала сябе у ваших иллюстрациях до казки Купаленко, до этой книги. Ці не так? Сказки такие необычные, сказки всегда идут отрицательные герои, а здесь они добрые, с самого начала, романтичные, что сейчас не часто встретишь. И мне как раз интересно было работать с такими материалами, потому что, по крайней мере, они как бы из того, что я до этого делал, выпадали. А это всегда как-то новая работа, интересно. Дякую
вялікі вам. Сапраўды казкі ясенні вельмі добрыя в этой кніжцы. Такие пяшчотныя, настройваюць на мир, на покой, на лад. Хочется кахаць, хочется жить. И отчувається сапраўды вот такое жыццё, жыццестваральнасць у этих казках. И добрые светлые этой казки, няхай яны атрымоўваюцца ў ясенні і далей. И мне хочется свое пожаданне гэтай цудоўнай дзяўчынцы сказать: я ешь словами, ешь верша, жадаю. Жадаю добра, усмешек солнца, промню тепла, маладости дня, бадзёрасці заўсёды, вялікага кахання, лёгкасці матылька. Каб добрые анёлы тебе оберегали, и добрых, славных тебе книжек ясенних. Я думаю, что до моих слов доложатся все присутные в этой зале. И я хочу так само всем вам пожелать добра, счастья, мира, света, как была хоть капельки каски, была каска у вашем житті. Нехай она так и будет. Дякую вам за то, что вы сегодня пришли на эту цудовную презентацию такой пригожей книги и такой молодой авторки.